Всіх зважай кроком руш, наші жовніри пронесуть в годностях бел червона-белых. Вітаю, сябры, цалкам падтрымліваю ініцыятыву Александра скіраваць усе рэсурсы і высілкі на тое, каб сабраць на неабходныя для палка Каліноўскага дроны. У гэтай сітуацыі даволі крытычнай на сённяшні дзень як і для апазіцыі, так і для украінцаў. І гэты год 2025 будзе ключовым, і менавіта ў гэтым годзе нам трэба праявіць максімальную салідарнасць і ўзаемадзеянне. Дзякую, падтрымайце полк Каліноўскага. Живе Беларусь! Живе вечно! Беларусь! Всіх зважай кроком руш, наші офіцери уздимуть родний стяг бел червона-белих.